Вітаночки. Магчыма, давно не бачыліся, але мяне па-ранейшаму завуць Воля Новік, і сённяшняе відэа будзе не для вас. Пэўны час таму я апублікавала ролик, які называецца «Рабіна, адчапіся». Калі вы яго не глядзелі, кратка скажу, што гэта быў ролик, дзе я разважала аб тым, што часам колькасць важнейшая за якасць. І той ролик я наўмысна спрабавала зрабіць не ідэальным, я не прапісвала дакладны сцэнар, я здымала ўсё на хаду, але ёсць пэўны нюанс. Нягледзячы на тое, што я там так мудра і цвяроза разважаю на гэтую тэму, я зрабіла толькі адзін такі ролик, таму зараз я выпраўляюся. Калі вам хацелася пачуць некую разумную думку, убачыць прыгожую карцінку ці услыхаць штосьці карыснае, хутчэй за ўсё вам лепей адразу пераключыць гэты відос. Але калі вам проста дастаткова, каб быў нейкі фонавы шум, пакуль вы прыбіраеце хату, займаецеся ў мацоўні ці штосьці такое, то окей, заставайцеся, напэўна, вам будзе цікава паслухаць. У першую чаргу я записываю гэты ролик для сябе, таму што мне варта практыкавацца здымаць відэа, мне варта практыкавацца размаўляць з камерай і размаўляць чыста. Таму што падчас папярэдняга роліку, які я записывала з Дашай, я падчас монтажу задолбалася выразаць усе мои то бок, іншымі словамі і гэтак далей. І да, я ведаю, што ты можаш вывучаць колькі заўгодна тэорыі, але лепей за практыку няма нічога, таму я зараз думаю пра тое, каб акрамя добрых ролікаў з добрым монтажом, прапісаным сцэнаром і зменай плану, я зараз буду здымаць вось такі, не ведаю, відэадзённік ці штось накшталт таго, проста каб практыкавацца і таксама, каб у мяне было больш контента. Другі момант гэта тое, што я ў галаве сабе паставіла мэту, што за першы год вядзення Ютуба я наберу хаця б 1000 падпісантаў. І незакметна апынулася так, што ўжо сакавік, пачынала я ў верасні, то бок атрымліваецца майму YouTube-каналу прыкладна паўгады. І толькі 350 падпісантаў. Ладно, не толькі 350 падпісантаў, ужо аж 350 падпісантаў. Але калі так падумаць, я за гэтыя амаль паўгады адзняла 6 ролікаў, атрымліваецца. І з аднаго боку я намагалася іх зрабіць добрымі, класнымі, і некаторыя з іх набралі больш праглядаў, чым я агулам чакала. Але, напэўна, адзін ролик на месяц гэта не той тэмп, пры якім ты можаш расціць аўдыторыю. То бок гэта ізноў жа лепей, чым нічога, але гэта трошачкі не адпавядае маім мінімальным мэтам, якія я сабе ставіла. Такі контент, які я раблю зараз, будзе рабіць значна лягчэй, і гэта мне дапаможа, акрамя практыкі, яшчэ і рабіць больш відэа, напэўна, алгарытмам Ютуба гэта спадабаецца, і хто ведае, трэба правяраць гіпотэзу. Магчыма, маёй мэтавай аўдыторыі не абавязкова бачыць класны монтаж і слухаць нейкія сур'ёзныя тэмы. Магчыма, камусьці сапраўды патрэбная вось такая балталка, якая будзе граць фонам, пакуль людзі займаюцца нейкімі бытавымі справамі. Дарэчы, я такі чалавек. У адным з папярэдніх ролікаў я казала, што я змагаюся з дэпрэсіяй, і калі ты ляжыш у ложку, не хочаш чысціць зубы, не хочаш гатаваць ежу і нават адкладаеш паход у туалет, хаця ты хочаш ссаць, але, табе настолькі лянотна падняцца, што, я лепей яшчэ паўгадзіны паляжу і пацярплю. Адзін са шляхоў, які мне дапамагае ўсё ж такі падняцца, гэта ўключыць фонам якое-небудзь відэа на Ютубе. Для мяне зараз працуюць толькі доўгія ролікі. І гэта такая, ведаеце, яшчэ пастка, бо кароткія ролікі, наадварот, мяне прымушаюць заставацца ў ложку. Таму я зараз менш праводжу часу ў тиктоку і рэлзах, і часцей уключаю YouTube. Але ёсць яшчэ такі нюанс, што ролікі, якія я ўключаю сабе фонам, яны мусяць быць ці не вельмі цікавымі і важнымі для мяне, ці яны мусяць мець такую структуру, каб іх можна было проста слухаць. То бок, умоўна кажучы, я выкарыстоўваю YouTube як падкаст-платформу. І таму я стала глядзець менш контенту, які мне менавіта падабалася глядзець. То бок, адна з такіх катэгорый, я вельмі любіла глядзець летсплеі, але зараз я іх не ўключаю, таму што там вельмі важна бачыць, што адбываецца. Я перастала глядзець серыялы, таму што я той чалавек, які лічыць, што фільмы
ці серыялы менавіта варта глядзець, інакш ты згубіш вялікую частку сэнсу. А яшчэ ёсць такі нюанс, што калі я ўключаю, напрыклад, фільм, то ёсць верагоднасць, што я нет-нет пачну заліпаць у тэлефон, гуляць нейкія гульні, адказваць на паведамленні, што таксама псуе прагляд гэтага кіно, і я, напэўна, губляю немалую частку закладзенага ў гэты твор. І вось зараз ёсць такая думка пра тое, што окей, калі зараз такі кантэнт спажываю я, напэўна, я не адна такая, і такіх людзей можа быць шмат. То бок моя мэтавая аўдыторыя зараз людзі, якія размаўляюць па-беларуску ці вывучаюць беларускую мову. Напэўна, гэта маладыя людзі, і якія змагаюцца з ДОГ ці дэпрэсіі пасрэдствам таго, што ўключаюць фонам відосы. Ну, прывітанне, калі гэта вы. Іншая думка, якая лезе ў маю галаву і дадае мне трывожнасці, гэта тое, што год таму я пачала хадзіць да вельмі класнай псіхатэрапеўткі, якую я вельмі люблю і паважаю. І я да яе прыходзіла ў досыць цяжкім стане, бо у мяне тады адбыўся прыступ да рэалізацыі. Мая дэпрэсія была ў вельмі страшным стане, мне прыйшлося перайсці на медыкаменты. Але я да яе прыходзіла з запытам, што я не магу зараз знайсці працу, і праз гэта я вельмі моцна хвалююся, не магу спаць, мозг малюе страшныя карцінкі пра тое, як я паміраю галоднай смерцю і гэтак далей. І вось прайшоў год, і я ўсё яшчэ без працы. З аднаго боку, я проста разумею, што я больш не хачу працаваць на самай справе. І у тым ліку я спадзяюся, што аднойчы мая дзейнасць на Ютубе можа мне прыносіць нейкія грошы, якіх мне будзе хапаць, не ведаю, на аренду кватэры і ежу. Але ёсць нюанс, што час ад часу я забываю аб тым, што раз на год я плачу падаткі, бо я ж іпэшніца. І зараз набліжаецца якраз такі момант. І ў Літве у мяне заўсёды падаткі выходзілі досыць вялікімі, таму што я раней шмат працавала і шмат зарабляла. І мне прыходзілася плаціць падаткі прыкладна па 1500–2000 еўра за год. Я не ведаю, якая сума ў мяне выйдзе за мінулы год. Я спадзяюся, што яна будзе невялікая, таму што я амаль не працавала. Але справа ў тым, што зараз у мяне няма ніякай фінансавай падушкі, у мяне няма запасу адкладзеных на аплату падаткаў. І зараз у мяне няма ніякіх праектаў, якія бы мне бліжнім часам прынеслі нейкія грошы. І ведаеце, я адчуваю сябе як стрыказа з басні Крылова, якая танцавала і пела ўсё лета, а зараз трэба неяк разруліваць гэтую сітуацыю. З аднаго боку, мне спадабалася, як я правяла апошні год. То бок тое, што я не была прывязана да графікаў, тое, што я змагла нарэшце нармальна высыпацца, у мяне панізіўся ўзровень трывожнасці і гэтак далей, гэта супер. Але калі набліжаецца час плаціць падаткі, пачынаю жудасна нервавацца, і гэта не окей. І трэба з гэтым штосьці рабіць. Тым не меней, я ўсё адно лічу, што лепей нервавацца, як я зараз, раз на год, чым нервавацца цягам усяго году. Бо зараз мой лад жыцця мне падабаецца значна больш. Акурат я адчуваю сябе лепей. Я разумею, што гэта супер безадказна, што я паводжу сябе інфантыльна. Магчыма, я не сапраўдная дарослая. Таму што адзіная дарослая рэч, якую я раблю, гэта плачу падаткі. Дарэчы, што я на сябе нагаворваю? Я ўпэўнена, што ёсць шмат людзей, якія старэйшыя за мяне, але яны нават не здольныя падаткі заплаціць. Мабыць, я лукаўлю наконт таго, што я не хачу працаваць. Будзе больш правільна сказаць, што я не магу атрымаць тую працу, якую бы мне хацелася. Карацей, я хацела працаваць як дызайнерка ў крыптастартапах, праз тое, што там добра плацяць, гэта ремоут праца, і нібыта гэта адпавядае маім каштоўнасцям. Але так атрымалася, што я некалькі месяцаў пачкамі рассылала CV, прытым не толькі на веб-3 праекты, я рассылала на розныя дызайн-праекты. І таксама спрабавалася падавацца ў некаторыя медыа ў якасці вядоўцы, таму што такі досвед у мяне таксама ёсць. І паўсюль я атрымлівала адмову. Напэўна, чыста тэарэтычна.
Я б магла зараз працаўладкавацца, напрыклад, пайсці працаваць дворнікам ці, не ведаю, прадаваць, сядзець за касай у Максіме, ці паехаць працаваць на фабрыку, на склад. Але я такую працу не хачу, я яе не выбірала. А праца, на якую я вучылася, у якой у мяне ёсць працоўны досвед і гэтак далей, я атрымаць не магу. І я, атрымліваецца, што свядома абіраю шлях, калі я не хачу, каб за мяне вырашаў лёс. Я хачу ісці па таму шляху, які абіраю я. Проста так атрымліваецца, што пакуль што я недзе паміж тым, што мне хочацца, і тым, якія магчымасці я маю на самай справе. Падобная сітуацыя ў мяне адбываецца і са стасункамі. Апошнія стасункі у мяне завершыліся летам. Гэта быў суперкароткі раман, таму што я толькі выйшла з дэпрэсіўнага эпізоду і павялася на пачуцці гармоны і гэтак далей. Але ладно, неважна. Мае апошнія стасункі завершыліся летам. І зараз, калі я хожу на спатканні ці проста сустракаю нейкіх новых людзей, я задаўбалася адказваць на пытанне: а вось чаму ты такая прыгожая, маладая, класная, адукаваная і без стасункаў? Ну, гэта неяк падазрона выглядае. Напэўна, у цябе ёсць нейкія такія чырвоныя сцяжочкі. А, усё вельмі проста. Людзі, якіх абіраю я, не абіраюць мяне. Зараз я з аднаго боку не стасуюся з людзьмі, якія мне не падыходзяць, не адпавядаюць маім каштоўнасцям. Я не хожу на працу, якая мне не падабаецца і высмоктвае з мяне ўсе эмоцыі. Але з іншага боку у мяне і няма працы, якая мне прыносіць задавальненне, і няма аніякіх рамантычных стасункаў. Гэта дакладна не тое жыццё, пра якое я марыла, фантазіравала ці да якога я імкнулася, але у параўнанні з тым, як я жыла раней, я дакладна магу назваць сябе шчаслівай. Тое, што я хаця б пазбавілася ад таго, што мне прыносіла ў жыццё боль, гэта вельмі класна. Я спадзяюся, што ў гэтым годзе ў мяне ўсё атрымаецца. Нават калі я не знайду працу, якая адпавядае маім каштоўнасцям і чаканням, ну, акурат я магу пайсці вучыцца. Агулам у мяне часам адчуванне, што 30 гэта новыя 20, таму што ў маю галаву лезуць думкі пра тое, што ты ж можаш атрымаць стыпендыю і пайсці вучыцца, пры тым, што магістратура гэта не бакалаўрыят, яна не зойме так шмат часу. І тое, што я зараз здымаю кватэру разам з сяброўкай, адчуваецца, нібыта я ізноў жыву ў інтэрнаце. І я мушу сказаць, што я вельмі ўдзячная сабе, што я магу дазволіць сабе жыць такі лад жыцця. Так, у мяне не вельмі шмат адказнасці, у мяне не вельмі шмат спраў, якія я мушу рабіць, але гэта вельмі класна, што ў мяне ёсць магчымасць так жыць. Напрыклад, я сабе вельмі ўдзячна, што я не зацяжарыла ў 16, агулам не была цяжарнай, і ў мяне зараз няма дзяцей, бо я шчыра спачуваю жанчынам у эміграцыі, якія зараз гадуюць дзяцей, тым болей сола-мамам. Такіх у маім асяроддзі апынулася вельмі шмат. І у гэтых жанчын, у адрозненне ад мяне, няма выбару не працаваць. Ім прыходзіцца карміць не адзін род. Калі яны гэтага не будуць рабіць, іх пазбавіць, напэўна, самага дарагога, што ў іх у жыцці ёсць. І ведаеце, у параўнанні з імі я адчуваю сябе супер шчаслівай. Нават калі без грошай, нават калі я хвалююся за падаткі ці яшчэ штосьці, акурат я мушу хвалявацца толькі за сябе. Таксама ў нейкім сэнсе я ўдзячна, што ў мяне алергія, якую я лікую зараз, але калі б не алергія, у мяне відавочна быў бы сабака. І я зразумела, што зараз я не магу несці адказнасць нават за сабаку. Пры тым, што я вельмі люблю сабак, я агулам люблю жывёлаў, і я зразумела, што я і дзяцей люблю на самай-то справе. Раней я думала, што, мабыць, я child-free, але не. Дзяцей я люблю, я проста не гатовая несці зараз за іх адказнасць. Бо патусіць з дзецьмі сваіх знаёмых, там, не ведаю, пасачыць за імі некалькі дзён, гэта окей для мяне. Недавно я лётала да сваёй сестры, каб прыглядзець за яе папугаямі, пакуль яна была ў адпачынку. Гэта таксама супер класна. То бок так, яны аруць, сруць, але я да гэтага стаўлюся спакойна.
І ў той жа момант я разумею, што я зараз не гатовая несці адказнасць за кагосьці слабейшага, чым я, а за мацнейшага ўж тым болей. Мне окей, калі я, напрыклад, зарабляю вельмі мала, і гэта адлюстроўваецца толькі на маім жыцці, але мне было б дакладна не окей, калі б я, напрыклад, згубіла працу і ад гэтага пацярпеў бы хтосьці яшчэ. Прытым не проста хтосьці яшчэ, а хтосьці, за каго я несу адказнасць. Гэта быў бы адстой. Таму так, зараз я на той старонцы жыцця, дзе я абіраю сябе, паспяхова абіраю сябе цягам апошняга году, і гэта класна. Я радая, што я на гэтым шляху. І зноў жа, гэта не ідэальна, але, напэўна, каб прыйсці да таго жыцця, якое мне б сапраўды хацелася жыць, напэўна, гэта вось той самы прамежутачны момант. Гэта тая частка сцежкі, якую варта прайсці ў тым ліку. Божачкі, відэадзённік — гэта нейкі суд. Я нават не думала пра тое, што, разважаючы на камеру, я прыйду да такіх высноваў. Гэта амаль як сеанс псіхатэрапіі. Дзякуй табе, Воля Новік, што са мной паразмаўляла. Ведаеце, часам ёсць адчуванне, што я нібыта падлетак, які пачаў сам зарабляць і зараз топае ножкай і жыве такое класнае жыццё, але з іншага боку, напэўна, гэта рана ці позна мусіла б адбыцца, таму што калі я на самай справе была падлеткам, мне прыйшлося досыць рана стаць дарослай, рана несці адказнасць за сябе, самой сабе гатаваць ежу, самастойна прачынацца ў школу. У 18 год я з'ехала ад бацькоў вучыцца, прытым вучыцца я не хацела. Я хацела атрымаць гап-ер, каб зразумець, хто я, чым я хачу займацца і гэтак далей, але мае бацькі настойвалі на тым, каб я паступіла ва ўніверсітэт. І, напэўна, так адбылося, што гап-ер у мяне адбыўся зараз. То бок, тое, чаго я не атрымала тады, калі я патрабавала, я атрымліваю гэта зараз. Я зараз жыву як падлетак, я зараз гуляю у Sims, гляджу YouTube. Я думаю, што у выпадку, калі ў мяне будуць дзеці, то мне хочацца верыць, што я буду адэкватнай мамкай, разумнай мамкай, і што я буду ім даваць права выбара. І калі яны захочуць, не ведаю, пайсці ў некую дзіўную працу, якая мне здаецца нейкай неперспектыўнай ці яшчэ штосьці, мне хопіць мазгоў сказаць, што окей, ідзі, бо інакш, калі ты не пойдзеш займацца гэтым зараз, ты зоймешся гэтым пасля эмацыйнага брэйкдауну ў 30 і будзеш пачынаць сваё жыццё нанова. Думаю, на сёння ўсё. Мая практыка па здымкі сябе на камеру і разважанню ўслых завершана. Дзякуй, што былі са мной. І абавязкова падпісвайцеся, таму што зараз дакладна кантэнт будзе выходзіць часцей. Да сустрэчы.